З крынічак прабіваюцца крыштальныя струменьчыкі, што зліваюцца ў ручаінкі. Яны бягуць насустрач невялічкім рачулкам, якія ў сваю чаргу імкнуцца да магутных плыняў вялікіх рэк. Кожная песня, што гучыць у беларускіх вёсках, гэтак жа зліваецца ў шматгалосае гучанне народнай песеннай культуры. Мы штотыдня маем магчымасць пагойдацца на гэтых гукавых хвалях. Выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю з парадкавым нумарам 706. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае на паўночны ўсход краіны. А ішоў Купала сялом, сялом, а ішоў Купала сялом, сялом. Ён, закрыўшы вочы, шэрым баром, ён, закрыўшы вочы, шэрым баром. Не йдзі, Купала, ў мае сенцы, не йдзі, Купала, ў мае сенцы. А ў маіх сенцах стаяць красенцы, а ў маіх сенцах стаяць красенцы. А ў маім гародзе чабору многа, а ў маім гародзе чабору многа. Не пайду я замуж за старога, не пайду я замуж за старога, а пайду я замуж за маладога, а пайду я замуж за маладога. Бо ў таго старога дзяцей многа, бо ў таго старога дзяцей многа. А ў маладога коней многа, а ў маладога коней многа. Я ж конікаў пася, накануюся, я ж конікаў пася, не пануюся, я ж конікаў пася, не пануюся, а дзетачак рося, не гарююся, а дзетачак рося, не гарююся. Скрозь прастору і час мы рушылі туды, дзе нас чакалі. 261 кіламетр. І вось мы ў Калінаўцы Дубровенскага раёна. Менавіта тут і сустрэліся з мясцовымі калектывамі. Народным ансамблем народнай песні «Калінаўскія маладзіцы» і узорным фальклорным аматарскім аб'яднаннем «Глыбінка». Яны нам крыху нагадаюць, як сёлета набліжалі надыход вясны і, канешне, паспяваюць ды патанчаць. А мы складзем ім кампанію. Пакуль жа час нанесці візіт ветлівасці ў студыю гуказапісу. Там гатовыя распачаць працэс адаптацыі да сучасных варункаў толькі пачутыя песні кампазітар Сяргей Сухамлін і юная спявачка Вераніка Данілевіч. Вітаю, Аксана, вітаю усіх, хто зараз бавіць гэты час разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Кожны раз, калі ў нашай праграме бяруць удзел юныя выканаўцы, я думаю, магчыма, хтосьці з іх будучая зорка. Традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўсё убачым на свае вочы. Наперад, сябры! Вероничка, добрый день. Очень приятно тебя видеть. Давай знакомиться. Что ты скажешь о нашей сегодняшней песне? Мне эта песня очень нравится. Мне кажется, это песня о том, как наши предки умели любить и верить в лучшее. Понятно, у тебя есть план, ну, какие-то мысли о том, как исполнить эту песню? Да, я, по крайней мере, буду очень стараться и сделать намного, чтобы передать смысл этой песни. Ну что ж, хорошо, я надеюсь, что ты донесешь этот смысл до наших зрителей и порадуешь всех, кто будет смотреть эту программу. Давай начинать. Вераніка Данілевіч, спявачка, вядучая, выхаванка гранд-студыі мастацтваў «Малінаўка» Байспамаш, лаўрэат нацыянальных і міжнародных конкурсаў па харэаграфіі, міжнароднага конкурсу выканаўчых відаў мастацтваў «Сябры», адкрытага міжнароднага конкурсу мастацтваў «Маямі Фэст». Симфония космоса в сердцах горит, Беларусь в космосе. Симфония космоса звучит для нас, Марина в звездах. Наш триумфальный час, симфония космоса, творчество полет, в блокчейне навеки история живет. Вясна красна наставала, вясна красна наставала, солнце землю согревала, ой, доставала, ой, загоняла. Ты бяры мяне молоду, ты бяры мяне молоду, ой, землю, воду, ты мяне молоду. А где горы долиночки, там девочки парабочки, ой, гуляючи, ой, спяваючи, ой, вясну красну прославляючи, ой, вясну красну прославляючи. Благаславіце, старыя людзі, вясну красну гукаці, студзёную зімачку у каморачку, цёплае лета на вулачку. Благословляю, дозволяю, гукайте. Поможи, мати, нам вясну гукати. Божа дай, Божа дай, Божа поможи. Ради Божа, жита густия, Божа дай, Божа дай, Божа поможи. Жита густия, колосистия, Божа дай, Божа дай, Божа поможи. Хоть один голос, да на весь голос, Божа дай, Божа дай, Божа поможи. Хоть одно зерно, да на все гумно, Божа дай, Божа дай, Божа поможи. Хоть один голос, да на весь голос, Божа дай, Божа дай, Божа поможи. Весна наша веселая, узвесели землю, воду. Весна наша веселая, нарасти травы зеленой. Узвесели все горочки, все долиночки, где парабочки, там девочки. Идут парабочки, стреляючи, а девочки гуляючи. Як вы зразумелі, гэтым разам мы ў Калінаўцы Дубровінскага раёна і, канешне, варта дазнацца, чым славіцца вёска. Так, першыя пісьмовыя згадкі пра яе ў летапісных крыніцах тычацца 1538 года. У судовай справе ўзгадваецца Кабылея, маёнтак пана Івана Сапегі. Менавіта так называлася паселішча да савецкіх часоў. І хоць пасля Вялікай Айчыннай назву змянілі на сучасную Калінаўка, але ж гісторыя ад перайменавання не знікла. Мяркуецца, што першасная назва магла быць звязаная з рэчкай Кабылка, якая некалі тут працякала і несла свае воды ў Дняпро. Ёсць думка, што назвалі паселішча Кабылея, бо ў даўнішнія часы разводзілі тут коней. Справа ў тым, што паблізу знаходзіўся конезавод пана Цекерта. Георгій Дмітрович Цекерт быў адным з лепшых лекараў Магілёўскай губерні. У 1839 годзе лячыў імператара Александра II падчас яго падарожжа. Лекару быў уручаны ордэн святога Уладзіміра і пярсцёнак з дыяментам. Апроч таго, мелася ў пана вінакурня, маслазавод, два сады. Маёнтак атачалі белае, чорнае панскае азёры і равок, які называўся Навінка. А давайте паклічам нашых жавароначкаў, каб прыляцелі хутчэй да нас. Давайте! Жавороночки, прилетите, весну красную принесите, как сонейка засвятила, как снег белый растопила, как садики расквятила. У-у-у, жавороночки, прилетите, землю матухну обудите и с дождиком напоите, как травочки нарастила, как воликов накормила. У-у-у, жавороночки, прилетите, теплолетенько принесите, а зимочку приберите, бо зимочка надоела, нам хлебушки переела. У-у-у. Вясна славіцца тым, што гэта пара палявых работ. Праўду кажуць, што вясной пасееш, то восенню збярэш. Не ляніся, да зямлі пакланіся. Вясна красна, адкуль прыйшла, адкуль прыйшла, адкуль прыйшла, што прынесла. Малодачкам па чаўночку, па чаўночку, а девочкам па вяночку, а девочкам па вяночку, па вяночку, а пастушкам па кіёчку, старым бабкам па галушцы, па галушачцы, малым деткам па крамушачцы. У-у-у! А давайте пойдзем і павешаем нашых птушачак на дрэвы, і тады яны хутчэй прыляцяць да нас. Пойдзем? Пойдзем! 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 Давайте ненадоўга прыпынім гасцяванне ў Калінаўцы на Дубровеншчыне. Вернемся ў Менск. Будзем бліжэй знаёміцца з тутэйшымі творцамі. Найперш пра калінаўскіх маладзіц. Калектыў быў створаны ў 1990, а праз 7 гадоў атрымаў найменне «Народны». Спяваюць маладзіцы лірычныя і жартоўныя песні розных рэгіёнаў Беларусі, старадаўнія песні і прыпеўкі Дубровеншчыны, аўтарскія кампазіцыі акампаніятара калектыву Міхаіла Шлега. Выступае ансамбль не толькі ў сваім раёне, але і на буйных пляцоўках кшталту міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску, міжнароднага фестывалю песні і музыкі «Дняпроўскія галасы» ў Дуброўне і многіх іншых. Мы ж давайте дазнаемся, на якім этапе працэс стварэння новага аздаблення для народнай песні. Завітаем да Сяргея Сухамліна і Веранікі Данілевич. Внимательно, мелодично следи за сильной долей, чтобы песня качала. Як ішоў Купала сялом, сялом, а ішоў Купала сялом, сялом. Ён, закрыўшы вочы, шэрым баром, ён, закрыўшы Вот эти глиссандо очень хорошо ложатся, можешь их использовать. Пошел Купалка. Вероника, очень хорошо, очень оптимистично, очень радостно, очень по-детски. Как-то вот так открыто. Мне очень нравится твоя вот эта открытость, твоя веселость, твоя улыбка, твое желание эту песню подтанцевать как-то. Ну, наверное, ты станешь певицей, да? На самом деле у меня два плана. Либо певица, либо космонавт. Понимаете, я страшная непоседа. И сидеть в офисе с 9 до 6 – это мой самый страшный сон. Поэтому я выбирала профессию, в которой точно не придется скучать. Ну, в космос летать далеко. Да и в ракету меня пока не берут. А вот зажигать на сцене и петь мощные народные песни я могу уже сейчас. Так что пока в моем личном чарте побеждает музыка. Но космический скафандр в интернет-магазине я уже для себя присмотрела. Хорошо. Что ж, пока космические скафандры тебе велики, продолжим записывать нашу песню. Давай-ка. А кто к нам выйдет на купалишку? А кто к нам выйдет на купалишку? Той будет ляжать под Испанию, той будет ляжать под Испанию. А детки его всей порядками, а детки его всей порядками. А кто не выйдет на купалишку, а кто не выйдет на купалишку, той будет ляжать всей колодою, той будет ляжать всей колодою. А детки роветь лопушочками, а детки роветь лопушочками, а детки роветь лопушочками. Ой, на Ивана Купала я всю ночку не спала. Я всю ночку не спала, я всю ночку не спала, все Ивана гукала, все Ивана гукала. По лужочку ходила, все цветочки и рвала, все цветочки и рвала, все цветочки и рвала, у вяночки звивала, у вяночки звивала, у вяночки звивала, дай по речцы пущала, дай по речцы пущала. Плыви, плыви, вяночек, иди, милый дружочек, иди, милый дружочек. Працягваем гартаць старонкі летапісу цяперашняга аграгарадка Калінаўка, што ў Дубровенскім раёне. Як і багата дзе да рэвалюцыі, людзі сяліліся пераважна па хутарах. Іх прозвішчы і далі назвы навакольным мясцінам. Дагэтуль можна пачуць Цэлікаў роў, Карпіна гара, Ваўчыхін роў, Дзямідаў роў і мост, Дзенісёхіны канавы. У 30-е гады быў створаны калгас «Прамень», а людзі з хутароў пачалі сяляцца ў вёску. У Кобылеі ўзнікла ажно тры вуліцы: Заможная, Пралетарская і Свіная, якую яшчэ называлі Усвяцкім завулкам. Перад вайной у Калінаўцы было 90 хатаў, дзе пражывала каля 300 чалавек. Сели бабы под окном, под окном, под окном, били землю кулаком, кулаком, кулаком. А невесточек судили, судили, судили. А дочушечек хвалили, хвалили, хвалили. А невесточка негодяй, негодяй, негодяй. А дочушечка досужа, досужа, досужа. Что у Бога день, то простень, то простень, то простень. А невесточка негодяй, негодяй, негодяй. 3 дни, 4 просня нет, просня нет, просня нет. Сели бабы под окном, под окном, под окном, били землю кулаком, кулаком, кулаком. Ой, у полі дуб, дуба, под дубом елка, там дрожжина, жита, жита жала, сама чернобруха. Там дрожжина, жита, жита жала, сама чернобруха. Ехал казаченька, помогай же, Боже, девка стала, стала, сказала, серденько забрала. Девка стала, стала, сказала, серденько забрала. Ой, за гаем, гаем, девка воду носит, ну и та мать своего сына вечера не. Ну и та мать своего сына вечера не крутит. Ой, вечерой мати калина варила, а я сяду, сяду и поеду, где девчина мила. А я сяду, сяду и поеду, где девчина мила. Ой, я еду, еду, коник не пристану, ой, там мою девчинонку хлопцы обдымают. Ой, там мою девчинонку хлопцы обдымают. Обнимайте, хлопцы, одну не целуйте, только моей девчинонки личонька не псуйте. Только моей девчинонки личонька не псуйте. Ой, у полі дуб, а под дубом елка, там девчина жита, жита жала, сама чернобруха. Там А я ізноўку раблю невялічкі перапынак і вяртаю вас з Калінаўкі ў Мінск. Чвэрць стагоддзя таму для таго, каб заняць дзетак у вольны час, пры мясцовым доме культуры было створана дзіцячае фальклорнае аматарскае аб'яднанне «Глыбінка». Гурткоўцы займаюцца зборам і вывучэннем песень, танцаў, звычаяў, абрадаў, легендаў сваёй мясцовасці. На аснове сабранага матэрыялу аднаўляюць традыцыі рэгіянальных абрадавых дзеяў. А абласныя спецыялісты выкарыстоўваюць іх для складання навуковых зборнікаў па нематэрыяльнай спадчыне Віцебшчыны. Мы ж з вами мусім пацікавіцца, які ўклад у нацыянальную культуру робяць кампазітар Сяргей Сухамлін і юная спявачка Вераніка Данілевіч. Не пойду я замуж, Вот, играем, играем. А пойду я замуж за молодого. И еще актрису включаем. Старога дзяцей много. У таго старога дзяцей. Хорошо. Вероника, спасибо большое. Мы с тобой записали. Записали мы космически здорово. Это все классно. Ну а все-таки почему космонавтом? Знаете, меня с самого детства тянет к звездам. Меня вдохновляют неизведанные планеты и те самые люди, которые решаются открывать что-то новое ради всех нас. Особенное впечатление на меня произвел полет Марины Василевской, первой белорусской женщины-космонавта. И когда я исполняю песню «Симфония космоса», я чувствую в душе отклик подвига Марины Василевской, как будто музыка соединяет меня с ее смелостью и мечтой. Хорошо, Вероника, это было здорово. Пусть твои мечты исполняются, а мы с тобой завершаем нашу песенку. Давай ее закончим точно так же, как мы ее с тобой начали. Молодая, молодая, говорливая, молодая, молодая, говорливая, на дворце калина гомонливая, на дворце калина гомонливая. Пойду в город, бо на працу чару, пойду в город, бо на працу чару, огородная беда, по колено ли беда, огородная беда, по колено ли беда. Пойду я, пойду, по колену ли беду, пойду я, пойду, по колену ли беду. Выйду я на гору крутую, выйду я на гору крутую. Пошла у город лебеду свою полоть, пошла у город лебеду свою полоть. Повернулась назад на дворе своих казак, повернулась назад на дворе своих казак. Казак, казачок, казак, миленький дружок, казак, казачок, казак, миленький дружок. До меня приходи, хатинку мне найти, до меня приходи, хатинку мне найти. Кали рубли, кали два, кали рубля полтора, кали рубли, кали два, кали рубля полтора, кали гривеннича, не гривеннича, кали гривеннича, не гривеннича. Молодая молодица разгулялась, молодая молодица разгулялась, у городе беда закаталась, у городе беда закаталась. Азірнемся вакол, што ведаем мы пра людзей, якія штодня трапляюцца нам на вочы. Бадай, нічога істотнага, а за кожным свае беды, радасці, сваё пражытае жыццё. Пра гэта ў рубрыцы «Простыя лёсы». Вольга Рымашэўская ў дзявоцтве Марчанка нарадзілася ў вёсцы Халалеўка. Маці тутэйшая дубровінская працавала ў калгасе, куды пашлюць, бацька сібірак шафёрам. А вось далей радавод губляецца, бо бабулю знайшла бяздзетная сям'я. На мосту у Дубровне сидела девочка, и они ехали мимо, забрали ее, наплакала. Так вырастили они мою бабушку. У приемных батьков фамилия была Харкевич. И замуж вышла. Таксама за Івана Харкевича. Менять ничего не пришлось. Потом уже у нас пошел род большой от этой бабушки. У бабушки было тоже 10 детей. Трое сыноў яе загінулі на вайне. Дочкі засталіся жывыя, працавалі ў калгасе. Вольга Уладзіміраўна пасля васьмігодкі паступіла ў Аршанскае індустрыяльна-педагагічнае вучылішча. Закончила в 74 году, направили в Минскую область. Там попрацавала полтора годы, сустрэла свою любовь. И он сам приехал аж из Балтийска, до бабули до своей приехал. Ну, сустрэліся, як і ўсе, на танцах. Але сэрца цягнула на радзіму. Таму, узяўшы каханага, прыехала Вольга Рымашэўская ў родную хату. Там і адбылося лёсавызначальнае знаёмства. Дуже смелый был хлопец. Батька баню топил. Но вышел из дыму, раньше ж бани по-черному были. И он быстренько представился: «Здравствуйте, папа, я ваш зять». Я сама чуть не упала на колени. Так смеленько он увайшоў у нашу семью. Вяселле гулялі з размахам, а як інакш, калі ў бацькі вялікая гаспадарка, дзве каровы, пяць свіней, каля десятка авечак. Поехал у Оршу, купил половину кузова колбасы, продуктов. Да, а что ж было тогда? 8 копеек 100 грамм колбасы. А грошы были. Бацька зарабляў, рабочий был человек. Дзецям бацькі ўвогуле нічога не шкадавалі. Хадзілі яны ва ўсім самым лепшым у сваёй халалеўцы. Менавіта ў Марчанка ў першых з'явіўся тэлевізар. Мама бралася за любую сялянскую працу. Ой, бывало, поедут летом, на сено возили, особенно мне вот запомнилось, на гарах. Гары такие большие, эти стойки. Туда сено нагружали. Едут жанчыны, спяваюць, як жаворонки. Нигде не вучыліся, ничего. А каб вы паслухалі, як яны пелі на разнагалоссі. Менавіта ад бацькоў перадаліся Вользе Уладзіміраўне уменне і здольнасць да спеваў ды танцаў. Вот и помню, як я сидела на печи и глядела, як наши бацькі танцевали, пыль столбом, водой поливают полы и скачут там на все лады. А яшчэ бабуля Вольгі Рымашэўскай здатная была майстрыца і ткала на кроснах, і вышывала. Складаную гэту навуку імкнулася засвоіць і маленькая Воля. Я таксама спрабавала, о, и получала за это. А хотелось ж чаўнок этой закинуть, так это потянуть на себя. Эх, бабуля тогда давала нам газу. Мы ж не так делали все. Узоры портили, маленькие были. Жыццёвы партрэт яшчэ аднога чалавека дадаем у нашу галерэю. І знаёмствы працягнуцца. Ой, под мостом, мостом, травка добра будет. Люблю я, люблю того кавалера, что до меня ходит. Люблю я, люблю того кавалера, что до меня ходит. Ой, под мостом, мостом, травка зеленеет. Спасибо, дорогая. Вот мы с тобой и закончили. Получилось космически здорово. Какие у тебя остались впечатления? Мне безумно понравилось. На самом деле это очень бесценный опыт. Я от всего сердца благодарю певиц из деревни Калиновки Дубровинского района. А мы благодарим тебя за то, что ты к нам пришла, за то, что так здорово исполнила песню. Желаем, чтобы все твои мечты обязательно исполнились. Спасибо. Што я маю вам сказаць? Вось і мінуў час, адведзены на стварэнне новага аблічча для народнай песні і нашае гасцяванне ў Калінаўцы Дубровінскага раёна. Ужо зараз мы можам разам ацэньваць вынік супольнай творчасці кампазітара Сяргея Сухамліна і лаўрэата шматлікіх конкурсаў Веранікі Данілевіч. Слухаем, як ішоў Купала, і сустракаемся праз тыдзень. Нас чакае новае захапляльнае падарожжа па краіне. І, канешне, не забывайцеся, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Як ішоў Купала сялом, сялом, а ішоў Купала сялом, сялом. Ён закрыўшы вочы шэрым баром, ён закрыўшы вочы шэрым баром.